Меры профилактики накіраваны ўсім суб'ектам гаспадарання Брэсцкай вобласці. Неабходны комплекс мерапрыемстваў сістэматызаваны на базе як айчыннага, так і замежнага вопыту. Незважаючы на тое, што меры маюць рэкамендацыйны характар, аб'екты падтрымалі ініцыятыву абласнога выканкама фактычна па ўсім рэгіёне. Наши субъекты хозяйства в этом направлении работают уже, можно сказать, не первый месяц. Это мы просто, говорю, еще раз повторяю, систематизировали, свели уже в один документ практически все те рекомендации, которые, на наш взгляд, должны обеспечить максимальный эффект по обеспечению безопасности, как, еще раз повторяюсь, покупателей, так и работников торговых объектов. Уборка памяшкання паводле спецыяльнага рэжыму, дэзінфекцыйны спрэй каля ўваходу ў гандлёвую залу і нават адмысловая шыльда з рэкамендацыямі па апрацоўцы рук. Усё тое, з чым кантактуе пакупнік, прылаўкі, вітрыны, кошыкі, таксама апрацоўваецца. Меры прафілактыкі патрабуюць адказнасці ад саміх наведвальнікаў. Напрыклад, стаяць у чарзе варта адзін ад аднаго на адлегласці ў метр. Начинаем с себя, как всегда. Ну, поэтому вот так вот. Очень хорошо, мне понравилось. Это наклейки или как оно? Наклеили, потом уберут и все. Очень хорошо. Безумоўна, самае кантактнае месца ў краме каса. Рэкамендацыйныя меры накіраваны на бяспеку як пакупнікоў, так і персоналу. Кассы обрабатываем септодезом каждые 2 часа. И поверхности, к которым обычно прикасаются покупатели. Мы как можем защищаемся, перчатки одеваем и маски. Асноўны клопат – гэта непасрэдна прадукцыя. Калі тавар паступае ў магазин, ён праходзіць папярэднюю апрацоўку. Падчас знаходжання ў гандлёвых залах знаходзіцца пад санітарным наглядам. Таксама аб'ектам рэкамендавана забяспечыць максімальную рэалізацыю тавараў у фасаваным выглядзе. Весь товар, который идет в открытом виде, мы упаковываем в свою упаковку дополнительно, дабы избежать контакта инфицированных людей с продукцией. Все, что идет без упаковки, упаковывается в магазине. Для аб'ектаў грамадскага харчавання, акрамя санітарнай гігіенічнай уборкі і дэзінфекцыйных сродкаў, таксама ёсць свае рэкамендацыі. Напрыклад, столікі пажадана ставіць на адлегласці не менш за метр з паловаю, а работу устаноў, кавярняў, бараў, начных клубаў варта часова арганізаваць да 23:00. Вераніка Яковец, Александр Севецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».